Крэатыў, творчасць і прага перамогі. Навучэнцы і лепшыя майстры вытворчага навучання 15 ліцэяў і каледжаў 6 гарадоў Брэсцкай вобласці сабраліся ў Пінску ў абласным цэнтры інавацыйнай і тэхнічнай творчасці, каб паспрачацца за ўдзел у рэспубліканскім конкурсе рацыяналізатарскіх і вынаходніцкіх ідэй. Некалькі месяцаў напружанай працы і толькі 15 хвілін на абарону праекта. Я думаю, все, у кого есть, кто связан с эксплуатацией автомобилей, когда-нибудь сталкивались с такой ситуацией, когда пришли с утра заводить вашу машину, она почему-то не заводится, потому что сел аккумулятор. Да? Вот это устройство признано предотвратить такую ситуацию. Прибор для контроля разрадки аккумулятору, створаны выкладчикам Белаазёрскага професійна-тэхнічнага каледжа электратэхнікі, журы ацаніла высока. Але ці хопіць інавацыйнасці, а галоўнае карыснасці гэтай вынаходцы? У нас интересуют те, скажем, изобретения, которые дальше могут использоваться в регионах. Вот для нашей Пинщины сегодня Пинский аграрно-технический колледж имени Клещева будет предлагать изобретения для освоения профессий, которые они будут осваивать на Савушкином продукте. Разнастайныя па напрамках і розныя па ступені тэхнічнай складанасці. Ад паходнай пячы да міні-аўтамойкі, ад нагляднага навучальнага стенда до компьютерной программы для 3D-принтера. Это был мой дипломный проект. Я разрабатываю программное обеспечение для 3D-принтера. То есть преобразую 3D-модель в последовательность команд для печати. То есть вот пример нашей модели. Это отвод для кулера, для самого 3D-принтера. Был напечатан тоже на этом же 3D-принтере. То есть берется модель, можно самому сделать, и она преобразовывается в последовательность команд. То есть по X, Y, Z, по осям. И он рисует модель. Тут сейчас у нас происходит печать модели символики Пинска, герба нашего. То есть вот есть два примера. Важнасць, актуальнасць і выключна непаўторнасць вынаходніцкіх і рацыяналізатарскіх прапаноў 3 конкурсных напрамкаў ацэньвае журы. Прадстаўляць вобласць на рэспубліканскім этапе будуць толькі самыя лепшыя. Моцную заяўку на перамогу сёлета зрабіў Пінскі каледж машынабудавання. Іх трэнажор-сімулятар управлення аўтамабілем пад назвай «Аўтаінструктар» фаварыт сярод іншых тэхнічных сродкаў навучання для ліцэяў і каледжаў. Убачыць яго, дарэчы, як і дзясяткі іншых экспанатаў конкурсу, можна будзе ў выставачнай зале абласнога цэнтра інавацыйнай і тэхнічнай творчасці 20 сакавіка. Заключны ж этап 16-га рэспубліканскага злёта конкурса вынаходнікаў і рацыяналізатараў сярод навучэнцаў і выкладчыкаў ліцэяў і каледжаў пройдзе ў Мінску ў красавіку. Тацяна Будгусаім, Людмила Салзна, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».